Всем вітанкі-прывітанкі. Я працягваю гуляць у Нінакуні 2 Revenant Kingdom. Сёння я буду чыліць і, магчыма, нават нічога не перакладаць, таму што я проста хачу чыліць. І ўсё. О, так, у нас жа тут гэтая лінія з тым, што нас прэдаў прэзідэнт ЗША, якая... Я ўжо не памятала гэтага. Якая нечаканасць. Сюды. І ось так. Вітаю, хомяк. Я не туди пішла. Так, самий перший. Просто нават хвилина, ну ось хвилина тільки пройшла з 3. Мені подається, нават хвилина не пройшла. О, ось. Вітаю, Альсевич, Олсевич, як правильно, я не ведаю. Так. Тут. Так. Yes. Карацей, Роланд тут уже робіць розныя мовы, то бок вы вось гэта не будете ахраняць, ідзіце ахраняеце звонку. Ну, карацей, мне падаецца, гэта яго супер-пупер план. І насамрэч ён не забіў таго чалавека. Тут нікого нема. Карацей, мне падаецца, ён зараз хоча пайсці скрасці вось гэты артефакт, з дапамогай якога яны кантралююць вось гэтую цмока свайго, вось, каб мы проста каб нам дапамагчы. Вось гэта яго план. Весь гэты час быў зачынена. Ён зноў глок дастане? Не? Ладно. Што гэта? Магічны ключ-чарвяк. Так, вітаю, Джакамав. Спрацавала, цяпер я ўсё пабачыў, дзякуючы гэтаму маленькаму. Вось так, ён сапраўды хоча скрасці. Yeah!
Uh-huh. Huh? Hmm. Huh. Oi! Hmm. Мгм. Карацей, ён успомніў разгавор, які быў раней яшчэ да таго, як мы паплылі. Вось, пра тое, што Эван успомніў, што ён схаваў вось гэты артэфакт, якой яму ад бацькі перадаўся пасля яго смерці, вось гэта ўсё іх каралеўскай сям'і дзесьці тут. І гэты артэфакт, я памылілась, ён не кантралюе цмока, ён як бы як ключ да нейкіх да таемных тунэляў пад каралеўствам, вось. Ну, не толькі да іх. Вось. Ну, і ён тут схаваны, і толькі вось каралеўская сям'я ведае дзе. І Эван тады нам распавёў, што трэба вось статую павярнуць або штосьці з ёй зрабіць. Wow. Тут куфары. О, і меч яшчэ. Знака караля. Ну, разве яна не павінна была чырвонай быць, як Маузінгер гаворыў? Вельмі вумна, Маузінгер, вельмі вумна. Хацеў мяне падмануць, так? Ну, цяпер я ведаю, што ён мне не верыў увесь гэты час. Або ён выкарыстаў мяне, каб знайсці гэтае месца. Што ты тут робіш? Oh, Да так, шукаю. Something very special indeed. The Mark of Kings, if I am not mistaken. Штосьці незвычайнае, так? Адзнаку караля, калі я не памыляюсь. So it was hidden here all along. And hidden very well. Believe me when I say they searched long and hard. Мы так доўга і моцна яе шукалі. I am disappointed in you, Roland. To deceive one's professed master is most uncivil. Ну, я ў цябе разачараваны, гэта не цывілізавана так падманваць. all's fair in love and war. Isn't that what they say? Ну, на вайне ўсе метады харашы. Так гавораць, не? Indeed it is. I Сапраўды. am so very glad not to have believed you for a moment. Я так рад, што я цябе ні на секунду не верыў. Now, if you were so kind as to hand over the mark. Цяпер сюды давай адзнаку. I don't think so. This belongs Не. to the king. Гэта належыць каралю, маяму каралю. Of course,
If you'll sign the declaration, I'll be happy to make you a trade. Відавочна, калі ви падпішаце дэкларацыю, то ён абмяняецца з вамі. You speak of your pathetic union. Now, I hardly think you are in any position to bargain. Ты не ў стане, каб тут таргавацца. Not interested, huh? Well, let me know if you change your mind. Ну, скажыце, калі перадумаеце. Ha! To send a spy was most cunning. I must confess I had not thought your young protege capable of such subterfuge. Гэта было вельмі вумна так даслаць шпіёна. Павінен прызнаць, што я не думаю, што маленькае протеже ваше на такое здольна. Well, he's not about to poison his rivals or anything, but he's coming along. Так, ён пака не гатовы, каб атручваць кагосьці у ценях, но ён ужо расце. Very droll. But you of all people surely understand that no dream worthy of the name can be achieved without certain sacrifices being made along the way. Вельмі смешна, но вы разумееце, лепей за мяне нават, лепей за іншых, што каб штосьці дасягнуць, павінны ахвяры, патрэбны ахвяры. І гэта трэба было зрабіць, і я зрабіў бы гэта зноў. Я ўпэўнены, што так. Так што у вас за мара? Мы крысы або мышы вельмі доўга пакутавалі ад рук грымалкінаў. Грымалкіны гэта раса коткаў, антрапагенных котка-людь, карацей, катоў грымалкінаў. To see our feline oppressors prostrate themselves at our feet. Моя мара простая, пабачыць нашых пушнявых апрэсараў у нашых ног. Revenge, in other words. Помста? Кліч як хочаш, мне ўсё роўна. Я дасягнуў сваю мэту. Пачынаецца новая эра. І моя мара зараз рэальнасць. Tell me something. If your kind were so downtrodden, how exactly did you wind up becoming King Leonard's chancellor? А як тады ты стаў яго саветнікаў, калі вас так прыгняталі? Ён проста выкарыстоўваў мяне. Круці, просто каб мои людзі супакойныя былі. Хопіць яго слухаць. Яго трэба забіць тут зараз. Ну так. Атакуем. Ну. Давайте на мяне. Роджер. Флешку кину, побег. В окулярах. Так, трэба адсюль бегчы. Но ёсць адна рэч, якую трэба зрабіць перад гэтым. Перад тым, як сысці. right there!
Треба було поставити новий меч. Блін, забула. Тут зачинено. Угу. Ня. Так, зараз. Дай. Угу. Alrighty. Добренько. Ну, ён живий, мені подається. This is where you come in. Ось твоя черга. And off you go. What's going on? Що відбувається? Curse you! Ролан, ти нас продав, ти забойця. Ага. Міла. Послухай, супокойся. Коли я забойця, то як ти зараз зі мною розмовляєш?
Гэта была несапраўдная куля, но пасля якой ты будзеш выглядаць, як ты памер. Што за вар'яцтва? Навошта ты ўвогуле гэта зарабіў? Няма часу ўсё, няма часу гутарыць, вось, прагласі гэта. Што за? Так, спакойна. Ён хутка, яго эфект хутка скончыцца. Ну, я спадзяюся на гэта. Так, цяпер моя чарга. Трэба знайсці люк. Іх тут няма. Будь ты проклят, Роланд. Excuse me. Так, Леандр, давай праўду нам тут распавядзі, калі ласка. Well, Ну, вы добра пабачылі праз маю хлысню, ваше велічество. Yes. Відавочна, Роланд бы ніколі нас не прадаў. Ну, не так. Не так брыдка. Я бы чакаў лепшага ад яго. Так, я згоден, што план мог бы быць больш элегантным. Так, а пра што вы тут? Каб абмануць ворагаў, трэба спачатку падмануць сяброў. Гэта тое, што ён гаворыў, так? Ну, кароче, так, Леандр распавёў, што ён таксама ведаў гэты план, гэта ўсё не сапраўды. Што ты так гаворыш, што гэта ў вас тут за схемы? Калі мы павярнулись з Бродліфа, я не мог не замеціць, што па ўсяму палацу вось такія вочы былі пастаўлены, якія назіралі за ўсім. То бок гэта магічныя як камеры. Я адразу іх пазнаў, таму што гэта нямнога падобна да сістэмы назірання ў Гідраполісе. Калі мы з Роландам гэта ўсё паразмаўлялі на гэты конт, мы дазналіся, хто гэта ўсё паставіў, і гэта быў шпіён з Дандэла. Ну і змест таго, каб яго проста паймаць і ўсё гэта пачысціць, мы план, карацей, зрабілі, каб гэта на наш бок спрацавала. Ну і трэба было, каб хтосьці таксама пабачыў, як Роланд здрадзіў, вось, і таксама, каб мы яму тут не давяралі. forgive me.
Угу. Вы меня використали. Ну, пробач, так. If I may be so bold. И он такой, навошта ты человека послал за ним? Так, это значит, что Роланд десь там, у Дунканделе. Ну, навошта вы гэта ўсё зрабілі? Well now. Давайте мне патлумачыць. Oh my goodness! Прабач, Эван, я цябе праз шмат чаго правёў. Мы так хвалявалі за цябе, Роланд, но цяпер ты павярнуўся. Гэта вельмі важная рэч для нас. Яндар нам усё расказаў. Распавёў. Я хачу выбачыцца, калі б я вас не падманываў, у меня бы гэта не атрымалася. Ну, прабачце, ўсё роўна. Какой жудасный человек. Sure. Мои подарунки тебе дапамаглі? Так. Та-та-та-та-та. Это ўсё вельмі цікавыя рэчы. І вось тое, што дзеля чаго ўсё было. Всё, метка караля. Uh-huh. Thank you. Нарэшце мы можам павярнуцца ў Дынгандал. Дом, якой ён So at скраў last the мне. hour had come for Evan to return to Dingdale and convince King Mausinger to sign the Declaration of Independence. Bright-eyed, yet heavy-hearted, he prepared to take the final steps of the journey he had begun, what now seemed a lifetime ago. It was time to bring his dream of a united world one step closer to reality. Did my father and Mausinger hate each other? Мой бацька і Мазінгер, яны ненавідзелі адзін аднаго. Sometimes it's just not possible for people to stay friends. Інакш гэта немагчыма, каб двое засталіся сябрамі. Заставаліся Sometimes the сябрамі. circumstances just won't allow it. Гэтае жыццё проста інакш проста не дазваляе гэтага. I can't believe that father would have hated someone or been suspicious of them simply because of their species. Я не магу паверыць у тое, што бацька бы не давяраў камусьці або бы проста падазраваў на гэтым за іх расы, But then, на why падставе else would расы. Mausinger do what he did? Ну тады чаму Маўзінгер, у Маўзінгера былі прычыны тады зрабіць тое, што ён зрабіў, не? I suppose he was afraid. Мабыць, ён баяўся? Afraid? Баяўся Of what? чаго? That the great man he dedicated his life to was using him and would one day cast him aside. Тое, што вялікі чалавек, якому ён прысвяціў усё сваё жыццё, проста выкарыстоўваў яго. І што ў адзін дзень яго проста выкінуць. Think about it. What could be more frightening than being discarded by someone you love? Not that I know all the details, of course. Падумай пра гэта, што можа быць больш страшным, чым калі цябе кідае хтосьці, каго ты любіш. Ну і мы ж не ведаем усіх дэталей, відавочна. Right. Так.
Нам треба порозмовляти. Перед тим, як ми пойдемо у Дингдандел, мне трэба ведаць, як жывецца людзям пад кіраўніцтвам Маузінгера. І мне трэба ведаць, што яны сапраўды думалі наконт майго бацькі. Мабыць, тады я зразумею, чаму яго забілі. Я ніколі не думаў пра тое, што думаюць людзі звычайныя, калі я кіраваў. Мне трэба ведаць, што яны сапраўды думаюць. Chapter 8. Land of my fathers. Краіна маіх бацькоў або прадзедаў. All right. Так, вось наш план. Крыжы гэта тое, дзе іх вайска сканцэнтраваны. То бок па раке мы ніяк не зможам праплыць. Но ззаді, мабыць, мы можам абляцець іх на зэпеліне і кудысьці там прызямліцца ў лесу. Ну і ззаді ўжо там туннель будзе. Ну, давайте рыхтавацца. О май гад, колькі тут усяго. Тут ёсць сацыяльная сетка нейкая. Ой, гэтыя ажаніліся. Так, тут нічого нема. О, размаўляць з жывёламі, размаўляць з прывідамі. Но мне няма грошей. На жаль.
way. Golly. Thank you. Ой, короче, я не буду зараз все сайди вось гэтыя перакладаць, просто буду чилить, апіцца. І пойдем так по сайдам зараз. Hello. Listen. Alrighty. Так, зараз я пойду по гэтым, по гарадам, каб назбіраць сайдоў і просто тут бегаць, усё выконваць хутка. Вот. О. Hey! Oh! Okay. Размаўляць з нашым поварам у каралеўстве. Вось штось страціла. Яна... Дзе вы апошні раз бачылі гэту рэч? У казіно. Радзей скралі кішэнь. Hello there. What? Yeah. Thank you. See you again.
Угу. Excuse me? Huh? Thank you. Так, я нічого не бачила. Begging your pardon. Oh. Huh? Oh. Flippin' heck, man! See you. Hello. Yeah. Так. Oh. Oh my goodness! Oh. Угу. Короче, и женщина сама отдала свою кишень. Та-та-та-та. Мы все потлумачили, и вось її вернули. Свой кишень, пробачте. Oh! Угу. Так, я больше не бачу ніяких сайдов, но зараз зайду туди у казино, мабуть, там хтось буде, коли ні, то пойдем далі. До речі. Welcome to Swift Solutions.
Мгм. О, не так, мені потрібні люди. Хм. Або, мабуть, тут свапнуть. На штось. Зараз покажу, что зроблю. А, так. Welcome to Это Swift сайды, не Solutions. сады. Тоді я вось гэта ўсё возьму. Oh, by the way, Тут нічого. Ні. Так. Угу. Может, взяли один сайт. Hello. Oh, yes. Oh, yes. Набываем людей. Ну, сапраўды працоўнікаў нашага новага каралевства. Тое яшчэ. Так, тут нічога. О, скольки. Hey. Ta. Right. Oh. Угу. Right. Я стратила батьку. Ну, загубила, треба його знайти. aye. Yes. Hey up. What the? Угу. Кстати, яго там душа кліча ў падарожжы, у гэтыя
у марскія вось гэтыя плаванія, і мы з ім паразмаўляем, і ён такой: так, пайду пагляжу на мора, на пляж. Yes. Yeah. Thank you. Hey. Яшчэ адзін смотрыць на мора. Яму вельмі падабаецца водар марскі. Gosh. Карацей, ён тут хоча абараняць всех ад якіх-то дрэнных людзей. Такой трэба ісці там дапамагаць всем, бла-бла-бла-бла-бла. Або ад ваўкоў абараняць, як там легендарны хтосьці там, і ён такой: я інкарнацыя гэтага легендарнага ваяра. You went wrong Ну, there. яны такі, з ім штосьці дрэннае здарыцца. Хутчэй усяго. Так, ну я зараз пойду і ва все гарады, везде назбіраю сайтоў, так што мы зараз за ім не пабежым, на жаль. Сюди, мабуть. Угу. Ta. Зачинено. Так, ладно, тут няма. Зайду. Тут так само нема. Так ведь? Угу. Так, у гідраполісі много будзе. Будем зараз бегать, только і збирать NPC.
Окей. Hi. Yeah. Thank you very much. Мгм. Yeah. Excuse me. Лекарка. Hi. Of course. Gosh. Excuse me. Thanks. Yes. Угу. Їй там треба інгредієнт, каб лікаваць вось іх тут хвароба пасля гэтай ізаляцыі. Мы уже знялі ізаляцыю з гэтага гідраполіса. І там трэба штосьці, каб лікаваць людзей. Дапамажыце мне, бла-бла-бла, штосьці там здарылася. All right. Любоўная паэма. Я не веру, ну, то бок, што яму ад мяне трэба. Мы такія, ну, відавочна, што ім трэба. Не, ідзіце, паглядзіце, што ён там хоча, мабыць, гэта пастка. You went wrong there. Ну, карацей, так, яна не разумее, што гэта да яе пісьмо. Так. Ну, тады зараз сюди. Що вам треба? Де ваші батьки? Ну, батька наш тут десь ходить, а ми тут гуляємося. Так, ти сам тут, дитьонок, що ти до нас пристав? Та-та-та-та-та. Погуляйся з нами лепей. All right. Ой, гонка. Ладно.
Yeah. Gosh. Woo! Мгм. All right. Yeah. От я збегла і яшчарка, і яна кудысьці зусім далёка збегла. Вось. Ну, пойдём шукаць. Hey there. Так, новий раб сюди. See you. Тут що цікаво? Нічого. Так, ну что, дети, давайте, я готова. Мне подается, тут можно было зарезать. Ладно. Ну, что я сюда побегла? Угу. Паркур. Не-не-не. Yes. Huh. Right. Hey. Хм. Мастачка, над чым працуеце? Не глядзіце, я пакуль не скончыла. Ну, калі будзе гатова, то мы з задавальненнем паглядзім. Oh. Ну, магчыма, гэта не хутка будзе. Я вельмі засмучваюсь. Так што я нават не магу запытаць дапамогі, калі яна мне патрэбна. Так што тебе трэба? І штосьці там трэба для працы. Спецыяльная нейкая яйка, якое змяняе колер ад тэмпературы. Дзякуй вялікі. Oh. Ось. Hello. Thanks. Flippin' heck, man! Яшчэ штосьці. Hey. Hey. Мгм. І трэба грыб, якой калі разрэжаш, унутры ён рознакаляровый.
Ну і не ведаю, дзе гэта дастаць пакуль. Thank you very much. Hi. What? Yeah. І маці не дазваляе сысці. Мгм. But Відавочна не. Ну, я ж не запытаў нічога яшчэ. Я ўсё пачула, аб чым вы размаўлялі. Сусвет звонку гідраполіса вельмі небяспечны. Ён застанецца тут, гэта маё апошняе папярэджанне. А, гэта сын, гэта хлопчык быў. Окей. Hello. Hello. Так, Серафік шоу ёй патрэбен, каб яна адпусціла яго. Ну, яна хоча новую вопратку зрабіць яму для падарожжа. Good day to you. Oh! What the flip? Last night, man. What? Так, як соненька, у меня ёсць жоўты. Царюльніцу зараз мы рекрутим да сябе. Flippin' Nora! Flip! Flip! Знайдзі што, не ведаю, што гэта называецца. Так.
хлопець, який просто чарівник, і після того, як запрет на браки був знят, його просто йому проходу не дають, і він такий, я хочу просто чаровать у покое, когда от меня все отшепились, можно мне у твое королевство свести, коли ласка? Все. Навіть нічого йому робити не треба, і він сам ось такий. Допоможи. Hey there. Угу. І апошній у нас тут город. О, кольки сайду, капець. What? Gosh. Это был Зорных войн. Биби-бибуб. Доставить пакунок. Ага, и он тут наверху. Угу. Угу. Так, зараз мені потрібен перепинок на пару хвилинок. Зараз повернусь.
Так, ну что, протягиваем. Эй, хтось мене чує? Очиніте. У вас усё добре? Калі ласка, вызваліце мяне адсюль. Што адбываецца? Што вы там робіце ўвогуле? Меня зваць Ос, я служу у службе бяспекі Трихауза. Я патруляваў, калі сістэма адключылась. Цяпер я ў пасткі ў гэтым пакоі. Дзвер не адчыняецца. Нічога не працуе. Gosh. What the? Wow. У яго скралі якія-то яго кампаненты, мікрасхемы, і яму трэба дапамагчы. Yo! Аналітик мясцовий, карацей. Ну, яго мама Лід, але планшет быў скрадзены монстрам. Яму трэба, каб працаваць. Дапамажыце. Yes. Thank you. I need your help. Welcome to Swift Solutions.
Мгм. Excuse me. Hey! Uh, Яны гавораць, спачатку мы думалі, што яны забіваць кагосьці хацяць, таму што яны такі, так, трэба яго ззадзі абысці, і вось гэта вось усё. Яны такія, аб чым вы размаўляеце? І такі, та не, мы проста гаворым пра змаганні ў працоўным калектыве, каб пачулі твае меркаванні. Вітаю, Локі, якая раніца, ты што? 3 гадзіны. Мгм. Так, завішанне гэта як бойка вялікая. Gosh. Sure. Really? Yeah. Hey. Yeah. Um, Flippin' heck, man! Так, ён отвёртку нейкую страціў, трэба пашукаць будзе. Hey, huh? Huh? thanks. Yes. Yes. Так, згодна. Я зараз тут чылю, нават перакладаць нічога не хачу, таму што хочу просто расслабіцца. Ну і зараз я па сайдам хожу, то бок гэта не асноўныя гісторыі, таму я не перакладаю ўсе гэты мільярды сайд-квестаў, якія тут ёсць. Зараз, карацей, план такі. Я бегаю па ўсім гарадам, збіраю ўсе сайд-квесты, якія магу пабачыць, і потым проста зараз адным заходам буду ўсё выконваць. Вось. Таму што раніца? Не, таму што цяжка ўжо.
гэта ўсё. Хочется, ведаешь, просто выключить мозги, а не включать. Gosh. No, listen here. Так, забрала. Ну, мне не на чым яго гуляць, но забрала. Но я заўсёды ў эпіку забіраю. У меня ёсць такое, як у старой бабкі, на будучыню, ведаеце. То бок, мабыць, я калісьці ў меня з'явіцца ПК, ну або, ведаеце, праз 10 гадоў ужо нават такой самый звычайны ПК будзе цягнуць гульні 10гадовай даўнасці. Вось. Так што, магчыма, тады, у будучыні, я і буду ва ўсё гэта гуляць, што я зараз забіраю ў эпіку. Дарэчы, я не ведаю чаму, но у меня ёсць пачуццё, што або на Раство, або на Новы год у эпіку будуць раздаваць Алана Вейка другога. Не ведаю чаму. Ну, што вось напрыканцы самая вялікая гульня, то бок зараз у іх жа вось пайшла вось гэтая раздача аля калядная. Вось. Які стратэгічны погляд, так. Так, мы тут дапамагаем яму качацца, і вось трымаем месца, трэба есці добрага, каб накачацца. А цяпер малаком гэта ўсё заліць. А, у мяне няма малака. Ну і ну. Hey there. Oh. What? Мне вось чеснок патрэбен. Навошта? Soul. Excuse me. Ой, нет. Ладно. Выпадкова. Гэта я ў данж выпадкова патрапіла. Ой. Упс. А можна пешу прайсці тут не праз мапу? Не праз фаст-травел маеш на ўвазе? Ну, у тэорыі так, но толькі тут вось трэба будзе сесці ў наш карабель і праляцець, таму што тут, ну, я б не ўсё пешым, таму што тут маленькі, ну, тут карацей, або праплыць вось гэтае ўсё. Ну, у тэорыі можна.
Ну, ты просто будешь а-ля у гэтым. Як його? У векаў. У чымсьці карацей. Гэта ўвогуле японская JRPG, самая такая сапраўдная. Yep. Спіць. Нет, нельга з вами паразмаўляць. Hey. Uh, Whoa! Yep. Так, у тых чувакаў гэты робот траціўся. Тут нам зараз прадуктыўныя лайфхакі. Кажется, яны спрачаюцца наконт смаку чагосьці там. Кавы, магчыма. Карацей, робот пасварыўся з жанчына, хутчэй пасварылася з роботам. Яна такая, трэба аптымізаваць гэтыя блюда. І ён такой абурыўся, робот, што яго блюда трэба аптымізаваць. Так, трымай мясца свайго. Так, у меня есть ингредиенты яму для яго вось стравы. Так, зараз ён яе прыгадуе, яна пакаштуе. І яна такая, я памылялась. І мой час каштуе грошы насамрэч. Моя маці такой гадавала, так што твой 100% не будзе лепей за яе. Но вось ёй спадабалась, лепей, карацей, нагадаў ёй пра маці, пра вось гэта ўсё, пра дзяцінства. Яна такая, ты праў, я так занятаю апошнім часам. Толькі вось снэкамі пытаюсь. Не дзіва, што я такая раз'юшаная і агрусь на всех. Я выбачаюсь, і перад табой таксама, хлопчык. Вы паказалі мне, як гэта важна правільна есці, правільную ежу. І асалоджвацца добрай стравай. Сапраўды. Дарэчы, нагадала мне, што хутка мы все будзем асалоджвацца добрымі стравамі. Так, што ў цябе здарылася? All right.
Boosh! Get in! Знайти когось. Excuse me. Hey, Мгм. Oh, Yeah. Excuse me? hey. Yes. Так, треба там когось перемогти, якого-то боса. Hello? Кажется, якось там шиї робот за усі магії у печори, у яку його там відправили, і він там звар'ятів. І ми побіжимо зараз у печору збивати гэтага робота. Hey. All right. Ой, ну треба хутко стейк доставити. Hey. Woohoo! Yeah! Один. І опошній. Tiny! Hey! Oh, Это моя нетворк.
Господи, мой вінт, я на його глядів. Yep. Я першим його побачив. Так і нас інженер, який його страчив, нас за їм послав. But Whoa! И он у нас ее выхватил и такой: не подходите, а когда подойдете, я ее проглочу. Huh? Обменяемся, обменяемся. Yes. Что тебе треба? gosh. Йому треба інше. Речника. Gosh. Что-то подобное на отвертку. Угу. Thank you. Yes. All right. Thank you very much. А тут что? Угу. Yeah. Hey. Oh. All right. Угу. Это ты еще збираю свої квести? Так. Hey. Hey. Йой, треба хігелді, які сябрують з водяні, магчыма. Hey. Так, ну я насамрэч не дапампованая, таму я зараз гэта і раблю. Вось. Ну і яны тут такія, так, не агучаныя, вось гэта ўсё, но ўсё роўна цікава там будзе. Ну, ёсць там прям адзінкі, якія незвычайныя. Почекайте. Excuse me. Thank you. Так, ти сюди. Let's have it! What the? П'ять стейков. Угу. Ось тут пропустила. Hello.
Whoa. What? Магічны даследавальнік чып. Гэта ён, тотэмы аднаго ўзроста. Так. Я думаю, гэта будзе якосьці там стары гэты. What? Так, вось яго пакунак. What? Hey. Hey. Трымай. Hey. Uh-huh. Uh-huh. All right. Крышталы у меня ёсць. Дофіга. Трымай. Gosh. Oh. Thank you. Яшчэ адзін новы раб. Ура! Ну, як раб, жыхар нашага каралеўства, якога мы будзем накіроўваць на працу, ён будзе працаваць на нас. Вось. Нічога такога. Жесть, калі не глядзець. Што не глядзець? Ну і не глядзі. Yeah. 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 All right. All right. Так. Так. А, калі ж толькі размова, а не тэкст, то забаўна. Ну так, ёсць такое. Hey there. Що у нас тут? Hey. Нічого. Так, квесты. Ну что? Взяли мы, конечно, немало. Окей. Так, ну что, пачынаем тады наш паход по сайт-квестам.
Так, это не то, не то. О, ось узровень 25. Все, зараз будзе акшон, магчыма. Так, адзінае, што я хачу зрабіць, гэта што вось так. Мы ж можем теперь летать. Так. Не. Почекайте. О. Сюди. О, як тепер можна. Ха-ха. Так. Ну, я не ведаю, ведалі распрацоўшчыкі, што гэта будзе аб'юзіцца, но вось. Я гэта аб'юзю. Не, стоп. А гэта проста нейкія там прапасы, вось гэта все штосьці для гэтага, для крафта можа будзе патрэбна, штосьці можа, мабыць, будзе патрэбна для, не ведаю, для... О, стопы. А чаму тут так багата гэтых? Штосьці ему можа быць патрэбным для яшчэ чагосьці. Для місіі, вось як мы зараз бачылі, што они такі прынясі мне то-то, то-то. Ты такой, ну прыносім. Я ж гэта зараблю. Вы думаете, я не зараблю? А я ж зараблю. Все, няма у нас зараз тут перашкод ніякіх. Я нават цябе абыйду. Стелс. Ой, ну не отчинить. Ну ладно. Мы все равно перекачанные, так что... Ну ось так, зараз хутенько його.
Ну, його не забили. Не ведаю як. Ну, у його там є мощная атака, ладно, він ще пішов. Ой, ля, я тут забыла, до речі, що треба. Треба там щось собрати. Треба так у королівства. На секунду. Как там собрать одну речь? Aye. Oh my! Ta-ra! Угу. Не-не-не-не-не. Дякую. Гэтага цмока мы бы не перамаглі. О, я ведала, што тут штосьці будзе. Ну так, ён так. Падысці проста хацеў. Нічога такога. Uh-huh. Збіраем грошы. Так, я хочу ось тут ось. Угу. Не, ось гэта так трэба залавелапіць. Грошей больш нема, на жаль. Ну так, мне уже... А не. Хопить. На гэта не хопить, на гэта не хопить. Не хопить, не хопить. Ладно, потом повернемся за грошами. Right. Collie! Угу. Oh. Yes. Hello! Oi! Oh my!
Yes. Так, йому там ніякі яблуки треба Are you ready to спеціальні. order? Угу. See ya. Яких у мене нема на дадений момент. Виглядає пригоже, але на густ жудасний. Гэта? Oh Ні. my. Угу. Excuse me. Всі від мене щось хотять. Excuse me. Hello. Thank you. Угу. І... Hey there. Угу. Не зробила я тут ще для її нічого. Gosh. Hi. Ah. Ah. Oh. All right. Thank you very much. Yeah. Так, книгу стратив. Угу. Ось тут воздействие. Бачу. Ah. Gosh. Я ще не ведаю, навошта мені гэтыя ноты. Або забыла. Навошта яны ўвогуле тут патрэбны. Так, квесты. Гроші сюди. Ось гэта хачу. Ось гэта. Угу. Тут.
Де ён? Не бачу. Дзесьці тут. Так, тут. Hello? Hello there. Yeah. Куда вы дали? Здесь где малосоника. Та-та-та-та. Окей. Так. Ён у пячоры? Не. Так, спачатку тут. Так. Зрозуміла. Треба пройти. І не помирать. Что с тобой здарилось? Та-та-та-та-та. Тебе треба йти далей. У меня няма ніякай энергии. Все, мне конец. Это прыгожее место, каб помереть. Не говори, так тебе просто трэба лекі. Ну так, а калі дадзіце мне вось хілку, мне будзе лепей. Ну трымай хілку. Он такой, ну все добра, пойдем далей. Ну пойдем. Так, ну все, тут нічога больше нема. Все, ён павярнуўся дадому. Зараз мы з ім паразмаўляем. Такі, що здарилось? Ён такой, нічога не здарилося. Все, я теперь буду жить тут. Я уже наподорожничался. Угу. Ось так вось вербуются, так сказать. Hey. Ah. Yeah. Морган из Брэдлифа.
Hush. Yeah. Угу. Яна такая, яна будзе са мной справы мець, толькі калі я выберу найлепшае штосьці у яе інвентары і набуду гэта. То бок, калі мы штосьці тут знойдзем. О, ну вось гэта відавочна. Thanks a lot. Thanks a lot. Excuse me? That's right, man. Hey. Ёй там трэба штосьці. І туды толькі можна заляцець. Ну, добра. Цвяток, по-моему, нейкі. Кветка. Так, ну што далей? Конечно. Окей. Hello. Угу. Ну, пошли. Попробуем. Мы недопомпованные. Ну ладно, попробуем. Вот так пусть попробуем. If I may be so bold. Good luck, troops. Forward! Forward! Charge! No, mate! Leave this in your hands!
Люделей. Plenty more where that came from! Forward! Forward! Follow my Nails on traps! This should work! Stay strong! Nails on traps! No, young pup is getting a better I never let my prey escape. know a thing or two, eh? Let me show you what I can do! Stay strong! Advance! Gosh. See? Told you I Can't was afford to good. lose! All right. Now! Forward! There's our chance! Я не розумію, що, де, куди мені біжати. Forward! Now! Forward! Charge! Charge! А, все сюди. Угу. That's how it goes. Що? No, All right. That's the end of that. Не, мы пока не будем повертаться. Как яны тут сказали. О, тут сайт. Некий. Ось тут ось. Hey there. Ну, давайте. Thanks very much. Forward march! Let me show you what I can do! This should work.
Давай. Follow my lead. That's how it goes. I'm gonna finish this. That's how it goes. See? Told you I was good. I'll leave this in your hands. Charge! Advance! We can't afford to lose. All right. Я бегу. Plenty more where that came from. Now's our chance. This should work. We can't afford to lose. Charge! I've never Пробовай весь так. on the square. Hey there. Don't let them get away. Get it. I'll leave this in your hands. Don't let them get away. Let me show you what I can Can't afford to do. lose. Charge! For the square. Don't let them get away. Stay strong. Now's our chance. We veterans will know a thing or two, eh? Can't afford to lose. Charge! I'll leave this in your hands. Forward! We veterans know a thing or two, eh? Yippee! Thank you so much, everyone.
Thank you. Мгм. Так, ну все. Я тут прям сайдоу не бачу на дадений момент. Так что идем далее. Мгм. Так, сюди. Это нам треба. Як тут цікаво. Скільки тут ворога. Так, тут нічого нема, ніякого куфара нема. Так, у меня почуття босса. Тому зараз пройдемся по еквипменту. Угу. Мабуть, Евана змінить у паті. Наприклад, ось так зробити. Так, на всякий випадок. По-моєму, я не заховалась, коли я зайшла. Так як тут нема сейва, я вийду і зайду. Так, сейв. Тут щось було.
скрипт не спрацював? М? А. Huh? Oi! Oh my! Huh? Нема закльона. Угу. Ну ладно. Гэты квест мы не можем выканаць без заклёна. Так, зараз тады зганяем у Эвермор. Вось сюда вось. Здадзім адзін квест. Магчыма, куфар наш палепшым. Угу. Так. А кому яго здаваць? Hello. Excuse me? Так. Угу. Hey there. Thanks. Huh. Так, что мы будем полепшать? Угу. Так, и мне нужен заклён, вось гэты вось. Медиум. Спрацавала. Так, что? А, IQ не хапае. Ну, зараз. Угу.
Yeah. Так, сюди. Мабуть, будувати треба. Ну тут все на... О, это нам треба. Тут все справа на просто здобичу ресурсов. Треба гетто побудувати. 25 тисяч. Лайно. Слухать музику. Угу. Ресурси. Угу. Вельмі незвычайнае месца нейкае. Фрукты, мясо. Кафедрал Кингмейкера. Даремно. Ось гэта хай будзе. Вітаю всіх, дякую велике за рейд, Максим. Як відьмар, як справи. Угу. Я тут гринд на гринді.
Мгм. Та-та-та. А так я насталася нудною і нецікавою. Мгм. Huh. І що тут? Так, ладно, все зрабілі. Падаецца яшчэ адзін сайт і ўсё. На сёння тумач зрабілі. Так, пачакайце, а якой заклён мы зараз вывучылі? Не rejuvenate. Мгм. Не тут. А, вось тут. Яшчэ не вывучылі. А не вывучылі. Bridge, Nature Stone. Угу. Кого бы заапгрейдить? Увогуле, что апгрейдить? Скиллы армора? М. Няма ў мяне нічога добрага. Таму нават палепшыць не магу. Ладно. А як наконт зброі? Палепшыць таксама. А не, гэта магу. Хм. Так. Я прапаную зноў вось гэтых заапгрейдзіць. Таму што яны проста выносяць всё і ўся адразу. Што? І what the fuck? А що з вами здарилось? Чаму всі рейдять мяне? Я сама зараз хацела ісці.
Так, банани. Вітаю всіх рейдерів. У нас тут Японія. Має візити все. Котка хлопчики. Не ведаю, кому гэта падабаецца. Ну, мамці камусьці падабаецца. Вось. Так. Не. Ідем у данж. Гэта не Elden Ring, но все равно. Так. Де мені тут увогуле треба? Угу. Ідіть сюди. Хотя чому я одразу тут не натиснула, ну ладно. Там. Watch your backs! Shall we? Eat this! Андерна.
Та мені подається, я з іншого боку могла б хутче перейти. Ну ладно. Good luck, everyone. Добрая комплекція. Магчыма. Вітаю, Патата. Так, я ж там пройду. Угу. Ось так я пройду. I am counting on you all. Eat this. Не. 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 Так, зараз буде луч смерті. Не машина. Так. Угу, сюда. Watch your back. Не. О, нам тут капец. Ну, вернее, вузкая место маю бути на увазі. Угу. Yes!
Так, зрабілі рэбут сістэмы. Все павінна адчыніцца. Так, пытанне, у нас тут няма яшчэ сайду ў гэтым месцы? Угу. Угу. Гэта не тут. А гэта... Так само не тут. Ну добре тоді. Так, я думаю, тады взять вось гэты сайт, потому что ён тут хоть, ну, на гэтай локацыі. І мне насамрэч ужо трэба скончыць. Вось. Тое-сёе. Долго мы тут уже сидим. Ладно. Так, я думаю, на гэтым сёння ўсё. Вось. Дзякуй вялікі за рэйды. Вітаю рэйдараў. На жаль, доўга мы тут не пасядзелі. Ну ладненько. Вось. Завтра, магчыма, таксама працягну. Так. Трэба ўжо ісці. Все, да каго вас даслаць? А, я бачу, чаму мяне. Мяне трейдер, нікога няма амаль. Все, ідзем тады да вершніка. Да, дзякую вам. Мы тут чылім, сайды выконваем, і ўжо, мне падаецца, мы, ну, палову гульні 100% прайшлі, вось. Зараз, магчыма, будзе палова, або нават, або ж не траціна, паглядзім. Тут просто ёсць DLC адно, у якім трэба 120 ўзровень. У мяне зараз 40 ўзровень. Ну, 40-50. Дзесьці так. А вось DLC 120 ввогуле патрэбен, я не ведаю. Або 60. Вось яшчэ адно. Ну, цікава гэта ўсё. Як гэтага дасягнуць. Ну, паглядзім. Мабыць, заўтра будзе Silksong, а не гэта гульня. Не ведаю. У нас яшчэ 4-й Silent Hill не пройдзены.
Так, спадзяюся, у гэтым годзе хоць штосьці з гэтага скончыць. Ну ладно. Всё тады. Да, пабачэння всем.